Візіт Лукашэнкі ў горадню прымеркавалі да адкрыцця абласной бальніцы. Пры нагодзе галоўны чыноўнік традыцыйна распавёў пра тое, што яму баліць. Ён прынізіў лекараў і настаўнікаў, якія пакінулі краіну, паразважаў пра вайну і сваіх апанентаў за мяжой. Тем более читаю отчеты наших разведчиков, докладывают, поехали наши беглые, от вас они тоже бежали. Ну, вот нас, Беларусь, особенно с Гродненской области, фразу наш идеолог, главный, наверное, или не заметил, или стесняется показать, заявила украинцам: у нас есть что вам предложить. Цитата дословно: это наши белорусы. То есть мы что, должны пойти за чужую волю воевать в Украину? Мы что, хотим мясным фаршем там быть, как военные говорят? Нет, мы этого не хотим. Зразумела, што Лукашенко пабойваецца, што Украіна ці НАТО зробяць фарш з яго і ягоных сілавікоў, калі беларускі дыктатар вырашыцца на адкрытую агрэсію. Не забыўся Лукашенко ў горадні згадаць і пра спадчыну СССР, а таксама пра тое, як ён, на яго думку, дальнабачна не дапусціў рэформаў у сельскай гаспадарцы. Был высокий уровень в советские времена хозяйствования, а потом все ждали реформы. Реформы, давай реформы. Дореформировались, растащили все, что было. Работать никто на земле не хотел. Почему я обратил внимание на Дубку? Он такой крепкий хозяйственник. Ну что, говорю, Саша, война войной, вчера была, а сегодня надо спасать Гродненскую область. И вот сегодня я лечу уже совсем аккуратненько. Менавіта ў горадні падчас пратэстаў 2020 года галоўны міліцыянер Сіняўскі папрасіў прабачэння ў народа за гвалт, а чыноўнікі стварылі савет згоды з удзелам пратэстоўцаў. Праўда, ненадоўга. З Менску кіраваць рэгіёнам паслалі Наіміта Асеціна, генералам міліцыі з красамоўным прозвішчам Караёў. Вынік – тысячы рэпрэсаваных, тых, хто выехаў за мяжу і асуджаных. Што сёння? Дыктатар дорыць мяцежнай вобласці прабачэння? Мы показываем, что даже здесь, на Западе, которые когда-то считали, да ну там это на Западе живут чужие люди. Ничего подобного. Здесь живут добрые, порядочные люди, которые с открытым сердцем идут ко всем. И азербайджанцам, армяне, башкиры, татары – все наши люди. Выступаючы ў абласным цэнтры, Лукашенко нібы мантру неаднаразова паўтараў слова «мір». Гэта рэзка кантраставала з яго агрэсіўнай рыторыкай, да якой за апошні год усе ўжо прызвычаіліся. Ці сапраўды яго планы змяніліся, ці ж гэтыя словы толькі заслона для чарговай хлусні стане вядома ўжо хутка. А менавіта пасля восеньскіх парламенцкіх выбараў у Расіі, калі рукі Крамля будуць канчаткова развязаныя.